Прывітанне, гэта іншы квіз, які пашырыць твой светапогляд. Вас чакае 6 тураў па 7 цікавых пытанняў. Правілы кожнага тура растлумачым у працэсе гульні. Можаце дзяліцца на каманды альбо граць паасобку, як вам больш падабаецца. Галоўнае, не забывайце лічыць балы. А цяпер пачынаем нашу гульню. Тур 1. Размінка. Тэкставыя пытанні на розныя тэмы роўнасці і інклюзіўнасці. Час на абмеркаванне 30 секунд. Правільны адказ 1 бал. Няправільны 0 балаў. У старадаўнія часы пры каралеўскіх дварах існавала дзіўная традыцыя. Калі прынц паводзіў сябе дрэнна, караць яго самого было нельга, бо каралеўская асоба лічылася недатыкальнай. Таму каралі іншага хлопчыка, які выхоўваўся разам з прынцам. Гэты метад быў эфектыўны, бо прынц перажываў, гледзячы на пакуты сябра. Сёння мы выкарыстоўваем выраз пра такога хлопчыка, калі хтосьці атрымлівае за чужую віну. Які гэта выраз? У пачатку 20-га стагоддзя група англійскіх жанчын актыўна змагалася за сваё права галасаваць на выбарах. Іх дэманстрацыі сустракалі супраціў паліцыі і мужчын з натоўпу, што часта прыводзіла да сутычак. Каб абараніць сябе ў вулічных бойках, гэтыя жанчыны пачалі вывучаць усходняе баявое мастацтва, якое толькі што з'явілася ў Англіі і набывала папулярнасць. Журналісты стварылі новае слова суфраджыцу для апісання гэтых жанчын. Якое баявое мастацтва вывучалі жанчыны? Гэта краіна ў паўднёва-ціхаморскім рэгіёне першая ў свеце дала жанчынам права голасу. А ў перыяд з сакавіка 2005 па жнівень 2006 усе вышэйшыя дзяржаўныя пасады, кіраўніца дзяржавы, генерал-губернатарка, прэм'ер-міністрка, спікерка парламента і галоўная суддзя займалі жанчыны, што было унікальным выпадкам у гісторыі. Назавіце гэтую краіну, калі ведаць, што яе нацыянальны сімвал зусім не зялёная ўнутры птушка. Корань слова «яна» узыходзіць да старажытнага славянскага дзеяслова са значэннем «качанець», «зацякаць». Гэтым словам называлі трупы, і яно ж захавалася ў назве птушкі, якая есць падаль. З часам яна ператварылася ў лаянку, якая пазначае сварлівую нетрывальную жанчыну. Зрэшты, ў нейкі час з'явілася мноства артыкулаў і нават курсаў, дзе жанчын вучаць быць імі, маючы на ўвазе пад гэтым самастойнасць, асабістую свабоду і раўнаўпраўе у адносінах. Назавіце яе.
У 1950-е гады у адным з амерыканскіх гарадоў штата Алабама частка людзей пачала масава хадзіць пешу і арганізоўваць сумесныя паездкі на таксі, хоць грамадскі транспарт працягваў працаваць як звычайна. Перад гэтым адбылася гісторыя з пасажыркай Розай, якая адмовілася саступіць сваё месца ў аўтобусе, за што была арыштаваная. Гэты выпадак стаў фінальнай кропкай, пасля якой частка грамадства пачала свой пратэст. Ён трымаўся 381 дзень, і адна з яго назваў была «Хадзьба ў імя свабоды». Адкажыце некалькімі словамі, як інакш называлася гэта мірная акцыя пратэсту? У Великабрытаніі маладым дзяўчынам з некаторых сем'яў даводзілася баяцца паездак за мяжу, бо іх маглі адправіць на прымусовыя шлюбы або на медыцынскія працэдуры, якія калечаць жаночыя органы. Каб бяспечна паведаміць супрацоўнікам аэрапорта аб сваёй сітуацыі, праваабаронцы раілі ім хаваць невялікі прадмет у ніжняй бялізні перад паездкай. Калі прадмет быў заўважаны на металдатэктары, дзяўчыну адводзілі ў асобны пакой для праверкі, дзе яна магла атрымаць падтрымку ад супрацоўнікаў і бяспечна паведаміць пра праблему. Які металічны прадмет, што ёсць у кожным доме, выкарыстоўвалі для гэтага? Смецце для аднаго, скарб для іншага. У Стамбуле група людзей з мясцовай кампаніі па вывозу смецця адкрыла кюцюхані. Яны пачалі збіраць і рэстаўраваць ікс, якія знаходзілі на сметніцах. Спачатку гэтае месца служыла ім і іх сем'ям, а пазней стала адкрытай прасторай для ўсіх жыхароў і жыхарак раёна, для сустрэч, абмену і навучання. Зараз колькасць X дасягае 25 тысяч. Здагадаўшыся, што такое X, адкажыце, як перакладаецца кюцюхані? Тур 1. Правільныя адказы. Замест прынца быў пакараны хлопчык для біцця. Суфражысткі вывучалі і выкарыстоўвалі джиу-джитсу. Першы дала права голаса жанчынам Новая Зеландыя. Сварлівая жанчына – сцерва. Арышт Розы Паркс у Монтгомері распачаў байкот аўтобусных ліній. Дзяўчыны хавалі ў бялізне лыжку. У Стамбуле ратавалі кнігі са сметніц і стварылі з іх бібліятэку. Тур 2. 3 факты. Будуць агучаны 3 факты пра знакамітых людзей. Трэба адгадаць, пра каго ідзе гаворка. Час на абмеркаванне 30 секунд. Правільны адказ 1 бал. Няправільны 0 балаў.
Гэты гурт выкарыстоўвае ў сваіх кліпах жэставую мову, каб зрабіць сваю музыку даступнай для людзей з парушэннямі слыху. У 2019 годзе гурт скасаваў сустрэчу з расійскімі журналістамі пасля спробаў абмежаваць тэмы пра ЛГБТК+ і палітыку. Першы карэйскі гурт, які адкрыта абмяркоўвае псіхалагічныя праблемы ў маладых людзей праз музыку. У 2018 годзе яны выступілі на агульнай асамблеі ААН з прамовай пра самапрыняццё і барбу са стэрэатыпамі. Назавіце гэты карэйскі гурт. Атрымала Оскар за ролю другога плана ў фільме «Абарванае жыццё», як пацыентка псіхіятрычнай клінікі з пагранічным разладам асобы. З 2001 года з'яўляецца паслом добрай волі ААН па справах бежанцаў. Наведала больш за 30 краін, уключаючы Сірыю, Ірак і Йемен, працягваючы ўвагу да гуманітарных крызісаў. Усынавіла 3 дзяцей з Камбоджы, Эфіопіі і В'етнама, а таксама нарадзіла 3 біялагічных дзяцей, ствараючы мультикультурную сям'ю. Назовите актрису. Атрымаў сусветную вядомасць дзякуючы ролі супергерояў кінасусвеце Марвел, пачынаючы з фільма «Мсціўцы» 2012 года. Заснаваў арганізацыю Water Defense, якая абараняе права на чыстую ваду і змагаецца з экалагічнымі парушэннямі карпарацый. У 2001 годзе перанёс аперацыю па выдаленні добраякаснай пухліны мозга, пасля якой была часткова паралізавана левая частка твару. Назовите актора. Здымалася ва ўсіх 8 фільмах знакамітай франшызы. У 2014 годзе была прызначана паслом добрай волі ААН і запусціла кампанію He4She, якая заклікае мужчын падтрымліваць гендерную роўнасць. Выступала з прамовай пра фемінізм у штаб-кватэры ААН. Паступіла ў Браўнаўскі універсітэт у ЗША, дзе вывучала англійскую літаратуру. Часова прырывала навучанне дзеля акцёрскай кар'еры, але ў выніку атрымала ступень бакалаўра. Назовите актрису. Першая тэнісістка ў гісторыі Беларусі, якая дамаглася статусу нумар 1 у сусветным рэйтынгу і замацавалася там на 52 тыдні, разбіўшы стэрэатыпы пра геаграфічнае абмежаванне ў элітным спорце. Прайшла судовую барацьбу за права вяртацца ў турніры пасля мацярынства, што спрыяла зменам у правілах WTA для маці, якія гуляюць на корце. Чаліне рады гуляцоў WTA, якая адстойвае правы тэнісістак на роўныя умовы, але сутыкаецца з крытыкай за маўчанне ў пытаннях ваеннай агрэсіі. Назовите тэнісістку.
праславіўся дзякуючы ролі падлетка ў культавай кінатрылогіі пра падарожжы ў часе, дзе яго герой перамяшчаўся паміж мінулым і будучым на мадыфікаваным аўтамабілі DeLorean. Ва ўзросце 29 гадоў яго была дыягнаставана хвароба Паркінсона. Нягледзячы на прагрэсуючае захворванне, працягваў здымацца ў кіно і на тэлебачанні. Заснаваў дабрачынны фонд свайго імя, які стаў найбуйнейшай у свеце прыватнай арганізацыяй, якая фінансуе даследаванне хваробы Паркінсона. Дзякуючы яго актывізму, грамадская дасведчанасць аб гэтым захворванні значна ўзрасла. Назавіце актора. Атрымаў шырокую вядомасць дзякуючы ролі доктара Дага Роса ў медыцынскім серыяле «Хуткая дапамога», а пазней сыграў Бэтмена ў фільме 1997 года. Актыўна займаецца гуманітарнай дзейнасцю, асабліва ў Дарфуры і Судане. Сузаснавальнік фонду Not on Our Watch і праекта The Sentry, якія змагаюцца з парушэннямі правоў чалавека і адсочваюць фінансаванне канфліктаў. Цягам 18 гадоў быў гаспадаром в'етнамскай веслапузай свіні па імені Макс, якая важыла каля 130 кілаграмаў. Пасля смерці Макса ў 2006 годзе акцёр сказаў, што гэта былі адны з лепшых стасункаў, якія ў яго калі-небудзь былі. Назавіце актора. Тур 2. Правільныя адказы. Выкарыстоўвае жэставую мову ў кліпах і абмяркоўвае псіхалагічныя праблемы гурт BTS. Пасол добрай волі Аан і маці 5 дзяцей актрыса Анджеліна Джолі. Граў Халка і абараняе чыстую ваду актор Марк Руфала. Здымалася ў 8 фільмах пра Гаррі Поттера і запусціла кампанію He for She актрыса Эмма Уотсон. Беларуская тэнісістка нумер 1, якая змагалася за правы маці, што гуляюць на корце, Вікторыя Азаренка. Граў Марці Макфлая і заснаваў дабрачынны фонд па даследаванню хваробы Паркінсона Майкл Джей Фокс. Бэтмен, актывіст і гаспадар в'етнамскай свіні Джордж Клуні. Тур 3. Аўдыа. Моцныя жанчыны. Прагучаць музычныя фрагменты песень пра моцных жанчын. Неабходна назваць выканаўцаў. Час на абмеркаванне 10 секунд плюс 10 секунд на запіс вынікаў. Правільны адказ – 1 бал. Няправільны – 0 балаў. Назавіце выканаўцу. Назовите выканаўцу. Queen of the kings, broken her case, threw the keys. She will be the warrior for north and southern seas. Got raven hair, it's dark as night. Назовите выканаўцу. Time for me to take it. I'm the boss right now, not gonna fake it. Now when you go down, cause this is my game, and you better.
Назовите виконавцу. Running out of breath, but I got stamina. Running out, I close my eyes, but I got stamina. Назовите виконавцу. There's nothing you can say or do for me, and I don't want a miracle. You'll never. Назовите виконавцу. Agreed politely. I guess that I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing. Назовите группу. Now that you're out of my life, I'm so much better. You thought that I'd be weak without you, but I'm stronger. You thought that I'd be broke without you, but I'm richer. You thought that I'd be sad. Тур 3. Правильные отказы. Гэта была Бьонсе. Гэта была Алессандра Миле. Гэта была Дэми Ловато. Time to get the chains out. Is your tongue tied? Гэта была Сия. I ain't got stamina. Гэта была Чер. To live without you, strong enough. Гэта была Кэти Перри. The tiger, the fighter. Гэта былі Destiny's Child. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. Тур 4. Кіно і медыа. Пытанні на розныя тэмы. Гісторыя, культура, стэрэатыпы. Час на абмеркаванне 30 секунд. Правільны адказ 1 бал. Няправільны 0 балаў. У казках братоў Грым усе адмоўныя персанажы дзеляцца на дзве групы ў вельмі няроўных прапорцыях. Злыя прыёмныя бацькі 16 да 3, злыя чараўнікі 23 да 2, людзі, якія здрадзілі сваім каханым 13 да 1. Калі паглядзець на гэтыя лічбы, можна заўважыць, што аўтары казак мелі выразнае ўяўленне пра тое, хто часцей робіць дрэнныя рэчы. Гэта адлюстроўвае старажытныя стэрэатыпы пра адну з двух асноўных груп людзей. Кім была большасць ліхадзеяў у казках Грым? Французскі журналіст Жан-Дамінік Бабі пасля інсульту ў 43 гады застаўся амаль цалкам паралізаваным. Ён працаваў з асістэнткай, якая дыктавала яму літары французскага алфавіта, а ён адзначаў патрэбнае, выкарыстоўваючы адзін рух цела. Кніга «Скафандр і матылёк» была такім чынам напісана за 2 месяцы. Які рух цела выкарыстоўваўся для гэтага?
Гэтая практыка з'явілася ў кінематографе яшчэ ў 1910-х гадах, калі белых акцёраў наўмысна грыміравалі пад цёмнаскурых персанажаў. У фільме 1915 года Birth of Nation белыя акцёры выконвалі ролі афраамерыканцаў, што дапамагала распаўсюджваць расійскія стэрэатыпы. У сучаснай кінаіндустрыі гэта праблема працягваецца. Белыя акцёры часта атрымліваюць ролі персанажаў іншых рас і нацыянальнасцей, замест таго, каб даць магчымасць акцёрам з гэтых груп самім сябе прадстаўляць. Як называецца гэтая практыка? Whitewashing, blackface ці квірбейтинг? У арыгінальнай кнізе джунгляў Рэд'ярда Кіплінга гэты персанаж самец, але ў расійскім і некаторых іншых перакладах яго пол змянілі на жаночы, хутчэй за ўсё за асаблівасцяў мовы і роду назвы жывёлы. Гэтая меланістычная жывёла іграе важную ролю ў гісторыі Маўглі. Назавіце імя персанажа ці персанажкі. У псіхалагічным трылеры 1944 года галоўны герой, каб схаваць свае злачынствы, мэтанакіравана прымушае сваю жонку сумнявацца ва ўласнай адэкватнасці. Ён пастаянна пераконвае яе, што яна забываецца рэчы, губляе прадметы і нават уяўляе сабе змены ў асвятленні дома. Як называецца метад маніпуляцыі, што атрымаў сваю назву ад гэтага фільма? Які герой коміксаў і кінакоміксаў, вядомы сваім чорным гумарам, здольнасцю размаўляць з аўдыторыяй і ламаць чацвёртую сцяну, афіцыйна з'яўляецца пансексуалам як у коміксах, так і ў фільмах Марвел? Які вядомы амерыканскі анімацыйны серыял, у якім персанажы маюць толькі па 4 пальцы на руках, нягледзячы на гэта выкарыстаў у 723 эпізодзе пад назвай The Sounds of Bleeding Gums сапраўдную амерыканскую мову жэстаў для камунікацыі аднаго з герояў. Тур 4. Правільныя адказы. Браты Грым больш лічылі злодзеямі жанчын. Кніга «Скафандр і матылёк» была напісана з дапамогай маргання адным вокам.
З'ява, пры якой прадстаўнікоў этычнай меншасці гуляюць белыя акцёры – вайтвошынг. Перакладчыкі змянілі пол у пантэры з іменем Багіра. Метад маніпуляцыі – газлайтинг. Пансексуальны супергерой – Дэдпул. Выкарыстоўвае мову жэстаў мультсерыял «Сімпсаны». Тур 5. Мінімалізм. Візуальны тур трэба назваць фільмы па мінімалістычных плакатах. У кожным з гэтых фільмаў расказваецца пра персанажаў ці персанажак з нейраадрозненнямі або псіхічнымі разладамі. Час на абмеркаванне 30 секунд. Правільны адказ – 1 бал, неправільны – 0 балаў. Назовите фильм. Назовите фильм. Назовите фильм. Назовите фильм. Назовите фильм. Назовите фильм. Назовите фильм.
Тур 5. Правільныя адказы. Наратар мае дысацыятыўны разлад ідэнтычнасці ў фільме «Байцоўскі клуб». У балерыны Ніны Сайерс ёсць прыкметы абсесіўна-кампульсійнага разладу ў фільме «Чорны лебедзь». Верагодна, параноідную шызафрэнію мае адзін з персанажаў у фільме «Востраў проклятых». Дысацыятыўны разлад ідэнтычнасці таксама мае галоўны герой фільма «Спліт». Галоўны герой мае зніжаны інтэлект IQ 75 у фільме «Форест Гамп». Адзін з герояў мае шызафрэнію ў фільме «Доні Дарка». Абсесіўна-кампульсіўныя рысы мае галоўны герой фільма «Апантанасць». Тур 6. Бліц-тур. Кароткія тэкставыя пытанні па агульных ведах з розных сфер. Час на абмеркаванне кожнага пытання 20 секунд. Можна рабіць стаўку +1 на любое пытанне. Са стаўкай правільны адказ +2 балы, няправільны -2 балы. Без стаўкі правільны адказ +1 бал, няправільны 0 балаў. Тэст Бекдэл выкарыстоўваецца для ацэнкі прадстаўлення жаночых персанажаў у фільмах. Ён правярае, ці ёсць у фільме дзве жанчыны, якія размаўляюць паміж сабой. Дапоўніце, іх размова не павінна быць пра... У 1948 годзе ААН прыняла усеагульную дэкларацыю правоў чалавека. Якое з пералічаных правоў было ўключана ў яе першым? Права на свабоду перамяшчэння, права на жыццё, права на свабоду мірных сходаў. Які дзень тыдня выбірае для руху Мітлес дзень тыдня? Калі людзі адмаўляюцца ад мяса дзеля паляпшэння стану экалогіі. Назавіце адзіную краіну Еўропы, дзе існуюць банкі, якія дазваляюць карыстальнікам і карыстальніцам здзейсняць транзакцыі на латыні. Якая амерыканская статуя носіць грэцкія сандалі 879 памеру? Якая жывёла насамрэч выдае рык, што выкарыстоўваецца ў застаўцы кінакампаніі Метро-Голдвін-Майер? У Парагваі дуэлі дазволеныя, калі абодва ўдзельніка з'яўляюцца зарэгістраванымі імі. Кім?
Тур 6. Правильные отказы. Каб прайсці тэкст Бэкдэл, жанчыны ў фільмах не павінны размаўляць пра мужчын. Першым з пералічаных правоў ва ўсеагульную дэкларацыю правоў чалавека было ўключана права на жыццё. Ад мяса адмаўляецца ў панядзелак. Святары з розных краін могуць скарыстацца лацінскай мовай у банкаматах Ватыкана. Носіць абутак даўжынёй каля 7 метраў статуя свабоды. На лагатыпе мы бачым і льва, але рыкае насамрэч тыгр. Дуэль можна арганізаваць, калі вы абодва з'яўляецеся донарамі крыві або органаў. Фінальны падлік балаў. Пакуль вы падлічваеце свае балы, хочам нагадаць вам пра некалькі важных рэчаў. Па-першае, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі, абавязкова падпішыцеся на наш канал і націсніце на званочак, каб не прапусціць ніводнага новага квіза і іншых цікавых відэа. Па-другое, калі вам сапраўды падабаюцца нашыя квізы і вы хочаце бачыць яшчэ больш захапляльнага контенту, памятайце, што заўсёды можаце падтрымаць каманду іншых. Будь то Patreon, Stripe ці Buy Me a Coffee, кожны ваш унёсак неверагодна каштоўны. Менавіта дзякуючы вашай падтрымцы мы можам не толькі працягваць ствараць гэтыя квізы, але і ўвасабляць у жыццё новыя амбіцыйныя праекты, паляпшаць якасць і радаваць вас яшчэ больш захапляльнымі пытаннямі і тэмамі. Все спасылкі вы знойдзеце ў апісанні. Дзякуй за прагляд і да сустрэчы ў новых квізах.